Падкасты «Свабоды». Чвэрць стагоддзя з Лукашэнкам. 1994-2019. Серыя Сяргея Навумчыка, прысвечаная апошнім 25 гадам найноўшай гісторыі Беларусі. Заступаючы на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, урачыста клянуся служыць народу Рэспублікі Беларусь, выконваць Канстытуцыю і законы Рэспублікі Беларусь, добрасумленна выконваць ускладзеныя на мяне высокія абавязкі. Адлік прэзідэнцтва Александра Лукашэнкі юрыдычна трэба весці вось з гэтай ягонай прысягі, якая прагучала на сесіі Верховнага Савета Беларусі 20 ліпеня 1994 году. Але першую перадачу цыклю, прысвечанага 25 гадам прэзідэнцтва, я пачну ўсё ж не з гэтага дня. І не толькі таму, што ён прыпадае на сярэдзіну году. Перамозе Лукашэнкі папярэднічалі некаторыя падзеі, без якіх цяжка зразумець, чаму першым прэзідэнтам быў абраны менавіта ён, а не нехта іншы. І яшчэ некалькі удакладненняў. У цыкле будуць скарыстаныя фрагменты рэпартажаў, інтэрв'ю, каментароў, якія ўсе гэтыя гады гучалі на хвалях Радыё Свабода. Але наш аўдыоархіў сістэмна пачаў фармавацца толькі з пачатку 95-го году, таму ў першай перадачы прагучаць толькі некалькі радыйных фрагментаў. Большай часткай я скарыстоўваю уласны аўдыоархіў, які рабіў як тагачасны дэпутат апазіцыі БНФ у Верховным Савеце і адказны за сувязі з прэсай. У 94 год Беларусь увайшла ў сітуацыю эканамічнага крызісу і гіперінфляцыі, але пры гэтым ужо давалі станоўчыя вынікі, хай сябе і палавінчатыя рынкавыя рэформы і недасканалыя, але арыентаваныя на рынак законы, прынятыя Верховным Саветам. Таго дэфіцыту прадуктаў ды тавараў, які быў у апошнія гады існавання ССР у 89-90 годах, ужо не было. Іншая справа, што ў людзей не асабліва хапала і грошаў. Вось гэта, між іншым, важнае ўдакладненне. Некаторыя людзі сталага веку гавораць, што першыя гады незалежнай Беларусі супадалі з дэфіцытам і пустымі прылаўкамі. Не. Пустыя прылаўкі – гэта якраз апошнія гады існавання ССР, але сапраўды грошай не хапала і грошы падвяргаліся інфляцыі. На чале Беларусі былі старшыня Верховнага Савету Станіслав Шушкевіч і Вячеслав Кебіч, старшыня Савету міністраў. Кебіч, якога вясной 90-га Васіль Быкаў назваў прэм'ерам спадзяванняў, ужо ўспрымаўся дэмакратычнай часткай грамадства як абаронца пракамуністычных і праімперскіх сілаў. Ён кантраляваў парламенцкую большасць. Многія дэпутаты адначасна працавалі ў структурах Саўміну і ў мясцовых выканкамах. А Станіслав Шушкевіч успрымаўся палітыкам дэмакратычных перакананняў, падтрымліваў нацыянальнае адраджэнне, але на думку апазіцыйных лідараў недастаткова рашуча. І вось тут я ўключу фрагмент запісу, які дае нам магчымасць пачуць голас не толькі першага кіраўніка незалежнай Беларусі, але і першага ў Беларусі карэспандэнта беларускай службы Радыё Свабода. На хвалях нашага радыё ён гучаў пад імём Ясь Валошка. Ім быў журналіст, сузаснавальнік агенцтва «Белапан» Алесь Ліпай. Апозіцыя часта абвінавачвае вас у арыентацыі на ўсход, на расійскую федэрацыю. Пэўная засцярога тут, на маю думку, сапраўды павінна быць, бо імперскі двухгаловы арол мае кіпцюры. Які ваш падыход да гэтай праблемы? Мой падыход непросты. Я вам прыгадаю слова Алеся Адамовича, якого часто цытавала Радыё Свабода. Ён некалі сказаў так: не будзе дэмакратыі ў Расіі, не будзе дэмакратыі на Беларусі. Ну а што ж у пачатку 94-га рабіў Александр Лукашенка? Ягоным афіцыйным месцам працы заставалася пасада дырэктара Саўгасу Гарадзец Шклоўскага раёну Магілёўскай вобласці, але большую частку часу Лукашенка праводзіў у Менску на сесіі Верховнага Савета. Толькі што ў сярэдзіне снежня мінулага 93-го году ён выступіў з антыкарупцыйным дакладам у прамой тэлерадыётрансляцыі на сесіі Верховнага Савета. Яшчэ раней, у верасні, ён заявіў, што гатовы на каленях паўзці да Расіі. І цяпер на піку папулярнасці з усёй сілай абрынуўся на Шушкевіча і на БНФ за развал Саюза. Кебіча ён таксама крытыкаваў, але не вельмі.
Ад падкантрольнай Кебічу парламенцкай большасці залежала, ці будзе ўведзена ў Канстытуцыю пасада прэзідэнта. Крытыка Кебіча, якога наменклатура разглядала ў якасці свайго кандыдата нумар 1, магла б насцярожыць, а ці не мае сам Лукашенка прэзідэнцкіх амбіцыяў. У пачатку 94-га пытання пра такія амбіцыі Лукашенка пакуль імкнуўся абыходзіць. У палітычным сэнсе 94 год пачаўся 15 студзеня магутным акордам. У гэты дзень адбыліся некалькі важных падзеяў, пра якія я і распавяду. Адна з іх візіт у Менск прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Біла Клінтана цяпер успрымаецца як вяршыня міжнароднага прызнання тады яшчэ маладой незалежнай Беларусі. Візіт амерыканскага прэзідэнта быў знакам удзячнасці за добраахвотную адмову Беларусі ад ядзернай зброі, чаго амерыканскі бок і не хаваў. І вось тут уключу фрагмент інтэрв'ю корэспандэнту «Свабоды» Александру Лукашуку, сакратара міжнароднай парламенцкай камісіі Валентина Голубева. Беларусь ужо паўплывала на сітуацыю ў свеце, калі Верховны Савет прыняў рашэнне аб тым, што Беларусь будзе без'ядзернай дзяржавай. І гэта было адзначана ў свеце і адзначана такой краінай, у першую чаргу, як Злучаныя Штаты Амерыкі. Вы лічыце, што гэта пазітыўны прыклад. Між тым, калегі, нашыя суседзі на Ўкраіне вельмі неахвотна развітваюцца з ядзернай зброяй. Калі параўноўваць сітуацыю Беларусі і Украіны, тут ёсць значнае адрозненне. Украіна больш моцная эканамічна. Украіна моцна нацыянальным сваім духам і імкненнем да сапраўднай незалежнасці. На Беларусі была трохі іншая палітычная сітуацыя, і мы былі праз ядзерную зброю нашмат больш завязаныя на Расію, чым Украіна. 15 студзеня ў аэрапорце Менск-2 прэзідэнта ЗША Біла Клінтана сустракаў, а потым суправаджаў старшыня Вярхоўнага Савету Станіслав Шушкевіч, але дзяржаўнае тэлебачанне зрабіла акцэнт на прысутнасць побач з амерыканскім прэзідэнтам Вячеслава Кебіча. Пра сустрэчу ж Клінтана са старшынём апазіцыі БНФ Зеноном Пазняком і лідарамі апазіцыі тэлебачанне увогуле не сказала ніводнага слова. У актавай зале Акадэміі навук Білл Клінтан сустрэўся з моладдзю. Прэзідэнта ўразіла, што большасць прысутных не начапіла слухаўкі. Яны разумелі ангельскую мову без перакладу, што Клінтан успрыняў як знак пераменаў. У той жа самы дзень, калі Клінтан быў у Менску, 15 студзеня, парламенцкая народная газета надрукавала артыкул Зенона Пазняка о рускам імперыялізме і его апаснасці. Тое быў праграмны артыкул, у якім лідар Беларускага народнага фронту выклаў сваё стаўленне да палітыкі Расіі, якая, на ягоную думку, захоўвала свой імперскі характар незалежна ад таго, хто знаходзіцца ў Крамлі – цар, камуністы альбо дэмакраты. Дзяржаўная прэса імгненна абвінаваціла аўтара ў імкненні пасварыць братэрскія народы, але і з дэмакратычнага асяродка гучалі крытычныя ацэнкі. Ельцын, Гайдар успрымаліся дэмакратамі. І тады ж, 15 студзеня, беларускія праваахоўныя органы выдалі Літве былых кіраўнікоў кампартыі Літвы Міколаса Буракавічуса і Йозаса Ярмалавічуса, якіх абвінавачвалі ў спробе дзяржаўнага перавароту ў студзені 91-га. Камуністы знаходзіліся ў Беларусі нелегальна. Некаторыя дэпутаты Верховнага Савету Беларусі ацэнілі арышт як супрацьзаконны і запатрабавалі правесці закрытае пасяджэнне Верховнага Савету. Сярод іх быў і Александр Лукашенко. Галоўным было расправіцца з тымі, хто, на думку кіраўніцтва Савета Міністраў, мог перашкодзіць канчаткова замацаваць уладу, а менавіта са старшынём КДБ Эдуардам Шарковскім і міністрам унутраных спраў Уладзімірам Ягоравым, якія ў канцы 93-го году фактычна выступілі супраць Кебіча і падтрымалі Станіслава Шушкевіча. На сесіі апазіцыя БНФ абараняла Шарковскага і Ягорава. Унікальны выпадак. Дэмакраты абаранялі генерала КДБ. Шушкевіч маўчаў. Рашэннем парламенцкай большасці Ягораў і Шарковскі былі адпраўленыя ў адстаўку. У выніку Шушкевіч страціў падтрымку ў сілавых структурах. 26 студзеня Станіслав Шушкевіч быў адпраўлены ў адстаўку. Скончылася блытаная кар'ера блытанага палітыка, трыумфальна заявіў на прэсавай канферэнцыі пасля адстаўкі Шушкевіча Віктар Ганчар. Насамрэч, тое завяршалася беларуская дэмакратыя.
Адразу пасля свайго абрання на пасаду старшыні Вярхоўнага Савета Вячеслав Грыб прыспешыў прыняцце Канстытуцыі, прычым ужо з пасады прэзідэнта. Вось як патлумачыла сітуацыю вакол прыняцця Канстытуцыі ў інтэрв'ю Радыё Свабода дэпутат апазіцыі БНФ Галіна Сямдзянова. Зараз наш Верховный Совет приймає Конституцію, і більшість Верховного Совета весь час не може визначитися, чи потрібен нам президент увогуле, чи не потрібен. Чи повинен бути моцний президент, чи повинен бути немоцний президент. Опозиція весь час виступала супроти того, щоб була посада президента. Але більшість нашого Верховного Совета вирішила, що повинен бути президент. Што да дэпутата Александра Лукашэнкі, дык тут важна нагадаць, што адзін радок у праекце Канстытуцыі, а дакладней адна лічба, мела для Лукашэнкі вялікае значэнне, уласна ад гэтай лічбы залежаў ягоны палітычны лёс. Гэта лічба 40. Менавіта не менш чым 40 гадоў магло быць кандыдату ў прэзідэнты. Лукашэнку ж было 39. 40 гадоў яму спаўнялася толькі ў канцы жніўня 94-га, калі па логіцы падзеяў выбарчая кампанія мусіла завершыцца. І тут Лукашэнку дапамог ягоны тагачасны паплечнік дэпутат Віктар Ганчар, які прысароміў дэпутатаў. Маўляў, вы што, баіцеся, што Лукашэнка пойдзе ў прэзідэнта і пераможа? Баіцеся? Дэпутаты не хацелі выглядаць напалоханымі і панізілі ўзроставы бар'ер да 35 гадоў. Шлях да прэзідэнцтва быў для Александра Лукашэнкі адчынены. «15 сакавіка 94 году 236 дэпутатаў на 4 дэпутаты больш, чым патрабавалася, прагаласавалі за праект Канстытуцыі ў цэлым, з прэзідэнцтвам. Ну а перад галасаваннем, выступаючы ў авальнай зале, я назваў Канстытуцыю з прэзідэнцкай формы кіравання бомбай пад дзяржаву. Тады узняўся Віктар Ганчар. Не разумею, як можа дэпутат, заяўляючы пра каштоўнасць суверэнітэту, адначасна называць першую канстытуцыю дзяржавы бомбай пад гэтую дзяржаву, абурыўся Ганчар. На жаль, высветліць, хто з нас меў рацыю, нам разам з Віктарам Ганчаром ужо ніколі не ўдасца. Старшынём Цэнтральнай выбарчай камісіі быў Александр Абрамович. У 92 годзе ён выступіў на баку закона, прызнаўшы сапраўднымі 442 тысячы подпісаў, сабраных актывістамі БНФ за рэферэндум аб датэрміновых парламенцкіх выбарах. Тады некаторыя дэпутаты абвінавацілі яго ў падгуліванні Народнаму фронту і нават патрабавалі адстаўкі. Адстаўкі не адбылося, а Абрамович у часе прэзідэнцкай выбарчай кампаніі імкнуўся забяспечыць роўныя ўмовы ўсім кандыдатам і ўсім назіральнікам. Выбарчая кампанія стартавала са збору подпісаў. Паводле закону трэба было сабраць не менш як 100 тысяч подпісаў. Больш за ўсіх іх сабралі за старшыню Савета міністраў Вячеслава Кебіча, 371 тысячу. За Кебіча збіралі подпісы на прадпрыемствах і ў арганізацыях. На другім месцы быў старшыня БНФ Зенон Пазняк, 216 тысяч. На трэцім лідар камуністаў Васіль Новікаў, 183 тысячы. У дырэктара Саўгасу Гарадзец, дэпутата Верховнага Савету Александра Лукашэнкі было 156 тысяч, 123 тысячы подпісаў было ў Станіслава Шушкевіча і 116 тысячаў у старшыні Саюзу аграрыяў Александра Дубко. Крыху больш 6 тысячаў подпісаў не хапіла для рэгістрацыі старшыні маладзечанскага гарсавету Геннадзю Карпенку. Між іншым, пры зборы подпісаў за Александра Лукашэнку членамі ягонай ініцыятыўнай групы былі дапушчаныя некаторыя парушэнні афармлення падпісных лістоў, а ў часе рэгістрацыі ў ЦВК сам Лукашэнка не меў пры сабе пашпарту. Але ў траўні 94-га Лукашэнка быў зарэгістраваны. Выглядае, члены Цэнтральнай выбарчай камісіі палічылі, што не зарэгістраваць барацьбіта з карупцыяй азначала б атаясамліваць саміх сябе з карупцыянерамі. Такім чынам, выбарчая кампанія стартавала. Дзяржаўныя СМІ няспынна давалі рэпартажы пра дзейнасць Вячеслава Кебіча як прэм'ера. Рэпартажы гэтыя фармальна выглядалі нібыта і нявыбарчымі. Чорныя тэхналогіі былі скарыстаныя супраць Станіслава Шушкевіча. У рэдакцыі дзяржаўных газет саўміну паступіла каманда надрукаваць пераклад артыкулу з нейкай галандскай газеты, у якім падавалася пра Шушкевіча хлуслівая інфармацыя. Самой жа галандскай газеты
адкуль нібыта быў зроблены пераклад, не існавала. Мне давялося ў ліку іншых быць даверанай асобай Зянона Пазняка і паўдзельнічаць у некаторых ягоных сустрэчах з выбаршчыкамі. Але самая патэнцыйна цікавая сустрэча не адбылася. Аднойчы, калі каманды Лукашэнкі і Пазняка выпадкова перасекліся, здаецца, гэта было ў Горках, мы прапанавалі паплечніку Лукашэнкі Віктару Кучынскаму правесці агульную сустрэчу кандыдатаў у Палацы культуры. Маўляў, хай Лукашенко і Пазняк сыдуцца разам у палемічным двубоі, ну а выбаршчыкі самі вырашаць, хто больш варты кіраваць дзяржавай. Праз пэўны час Кучынскі вярнуўся ад Лукашэнкі і перадаў катэгарычную адмову. Нет, нецелесаабразна. Навогул, у першым туры ніякіх дэбатаў паміж кандыдатамі ні на сустрэчах з выбаршчыкамі, ні па радыё ці тэлебачанні не было. Але кожны кандыдат у прэзідэнты меў права на эфірны час. Былі і некалькі выступаў Пазняка па тэлебачанню, у тым ліку з удзелам давераных асобаў, пераважна так званага эканамічнага блоку ценевага кабінета. Адзін эфір правяла супрацоўніца моладзевай рэдакцыі беларускага радыё Алена Радкевіч, а другі – сакратар управы Сойма БНФ Вінцук Вячорка. У студыі працавалі прамыя тэлефоны, і тэлегледачы мелі магчымасць задаць пытанне кандыдату і ягоным давераным асобам. Гаспадарыня Пятроўская, горад Менск. Пытанне да Васіля Владзіміровича Быкова. Якімі матывамі вы кіраваліся, падтрымаўшы Зянона Пазняка у якасці кандыдата ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь? Матывы вельмі простыя. Менавіта Зянон Пазняк, на маю думку, самы варты з усіх магчымых кандыдатаў. Варты ён у многіх якасцях, таму што найперш сваёй дзейнасцю ў Народным фронце у якасці лідара гэтага фронта ён засведчыў свае палітычныя магчымасці, сваю грамадзянскую сумленнасць, апроч таго, свой патрыятызм у адносінах да беларускага народа. Я думаю, што, хаця ў нас, конечно, людзей вартых заўсёды хапала, яны ёсць, яны былі і яшчэ будуць, але на даным этапе, на даным гістарычным этапе, калі краіна апынулася ў такім цяжкім становішчы, именно уратаваць гэтае становішча можа толькі Зянон Пазняк і яго прэзідэнцкая палітыка. Аўдыёзапіс тэлевізійнага эфіру дае ўяўленне, што хвалявала выбаршчыкаў. Зенон Станиславович, готова голосовать за вас, но смущает одно. Я русская, я не знаю белорусского языка и сомневаюсь, что смогу его выучить. А вы ведь будете этого требовать? Город Слуцк. А хто задав це питання? Жанчына. Город Слуцк, пытанне ананімнае. Ну што ж, калі ананімнае пытанне, то, відаць, многія так думаюць, як гэтая жанчына са Слуцка. Справа ў тым, што ніхто, нікога, і ў тым ліку я, не буду прымушаць размаўляць па-беларуску. Размаўляйце хоць па-кітайску. Будзе праводзіцца дзяржаўная палітыка па выкананню існуючага заканадаўства. Будзе выконвацца закон, і кожнаму грамадзяніну Беларусі будзе прадастаўлена магчымасць вывучыць дзяржаўную мову. А што датычыць, як яны будуць размаўляць, тут поўная свабода. Дзяржаўныя служачыя, так, яны павінны будуць ведаць мову. Дзяржаўнае справаводства будзе. Ніякіх рэпрэсій па гэтаму поводу быць не можа. Я гэта гарантую. Ніхто нікога не будзе звальняць за тое, што чалавек, скажем, не ведае беларускай мовы. Это наша агульная бяда, бяда ўсей нашай нацыі. І мы павінны з гэтай бяды выйсці разам з усімі людзьмі, з усімі грамадзянамі, якія насяляюць нашу рэспубліку. Падкасты «Свабоды». Чвэрць стагоддзя з Лукашэнкам. 1994-2019. Серыя Сяргея Навумчыка, прысвечаная апошнім 25 гадам найноўшай гісторыі Беларусі.